Вітаю! Я Аня, і я біолог. А я Маша, і я таксама біолог. І гэта падкаст «Біябурбалка», дзе мы адказваем на простыя і складаныя пытанні па біялогіі. Сёння ў нас пытанне, ці праўда, што кожны дзень у наш арганізм трапляе пластык і чаму гэта небяспечна. І каб адказаць на гэтае пытанне, мы запрасілі у нашу студыю, запрасілі ў наш выпуск, студыю у нас няма, экалагіню Марыю Сума. Вітаю, добрый дзень. Як у нас ужо традыцыйна склалася, калі мы запрашаем да сябе гасцей, мы звычайна пытаемся, як яны дайшлі да такога жыцця, чаму яны сталі біёлагамі і чым яны займаюцца зараз. Раскажы крыху пра сябе. Пэўна, мой шлях быў даволі традыцыйны, таму што я скончыла экалагічны універсітэт, зараз гэта інстытут імя Сахарова. Але на самай справе я на эколага не вучылася, я вучылася на біолага-аналітыка. Такой класічнай экалагічнай адукацыі ў мяне няма, як, напрыклад, якую атрымліваюць студэнты ў БДУ. Але ж, пачынаючы з другога курса, я працавала з тэмай біаэтыкі, і я менавіта думаю, што вось мой экалагічны шлях пачаўся з біаэтычных пытанняў. Таму я так сказала, што я эколаг зусім не па адукацыі, а па сваіх унутраных поглядах. Ну, а чаму зусім не па адукацыі? Раскажы, вось, як там складвалася бакалаўрыят, якія былі ў цябе курсы? Таму што універсітэт адчыняўся праз некалькі год пасля чарнобыльскай катастрофы і пасля асэнсавання, што ў краіне няма спецыялістаў, якія могуць працаваць з гэтым пытаннем. У нас было вельмі многа медычных прадметаў. Мы вывучалі ўздзеянне на здароўю, і нават асобныя курсы былі па ўздзеянню на псіхалогію чалавека, вось экалагічных выклікаў. А таму у нас была і імуналогія, і патанатомія, і патфізіалогія, вот пра то, як чалавечы арганізм рэагуе на розныя экалагічныя выклікі. Але ж зараз я гляджу, што гэта вельмі такі антрапацэнтрычны падыход. І таму біаэтыка гэта было такім для мяне таксама магчымасцю паглядзець па-іншаму, потому што біаэтыка яна ж і складаецца з біямедыцынскай этыкі і экалагічнай этыкі. А вось менавіта экалагічная этыка яна разглядае не антрапацэнтрычны падыход, а экацэнтрычны падыход, калі ўсе, у тым ліку і чалавек, яны павінны знаходзіцца на роўнапраўных пазіцыях, і чалавек, і астатні сусвет, прыродны сусвет мае права быць, расці, права існаваць. Для мяне было дзіўна спачатку, калі мы размаўлялі пра права рэк існаваць, цякчы так, як яны былі з самага пачатку. Вось, таму гэта такі цікавы быў падыход, і мне падаецца, што біаэтычны бэкграунд менавіта і зрабіў з мяне эколага у тым сэнсе, у якім я зараз і з'яўляюся. Слухай, ідэя пра рэкі цікавая. Я разумею, што гэта паўплывае на жывыя арганізмы, і таму як бы у жывых арганізмаў ёсць правы, каб рэкі цяклі так, як заўсёды. А рэкі і права рэк — гэта цікава. На самай справе ёсць дэкларацыя правоў рэк. У Лацінскай Амерыцы так, там у іх да рэк такое стаўленне вельмі сур'ёзнае, яны ў культуру вельмі ўпісаныя. Таму і гэта не нешта такое касмічнае і незразумелае. Іншае пытанне, як гэта юрыдычна афармляць. На самай справе, мне падаецца, гэтага не хапае зараз такому глобальнаму экалагічнаму руху, вот такога не чалавекацэнтрычнага падыходу, таму што ўсё, што зараз робіцца, на мой погляд, там канвенцыі, гэтыя зялёныя пагадненні, яны у цэнтр ставяць чалавека і будучыя пакаленні, але пакаленні чалавека, так. Вось таму, мне падаецца, трэба гэты падыход троху змяняць. Не троху, а радыкальна, на самай справе. Слухай, мы, напэўна, з Янай размаўлялі Крысляну, яна хімік, і яна сказала, што вось у выпадку ядзернай хіміі чаму мы думаем пра чалавека, таму што яна ўпэўненая, што прыродай у нас ёсць ужо прыклады. Прырода, яна сама сябе захавае, так ці інакш.
І асноўная праблема забруджвання ад чалавека гэта тое, што мы, як від, самі знікнем. Прырода без нас справіцца. І так і ёсць. І таму, напэўна, вось такія навукі больш канцэнтруюцца на нас, таму што лепш матываваць чалавека, калі ты кажаш, што ён для сябе гэта робіць, а не для прыроды, таму што ёсць людзі, якія любяць прыроду, а ёсць людзі, якім усё роўна, на жаль. З іншага боку, аб'ектыўная карціна ў тым, што чалавек не можа жыць не ў прыродзе. Калі мы ставім свае інтарэсы ў цэнтр і абараняем толькі сваё, і знішчаем наваколле, то мы знішчаем сябе і тое акружэнне, толькі ў якім мы можам жыць, таму што гэта вельмі, вельмі маленькая дыяпазон, у якіх чалавек можа існаваць. Гэта колькасць кісларода ў атмасферы, гэта склад нейкіх рэчываў у глебе ці ў вадзе, якую мы выкарыстоўваем. Так што гэта вельмі, мне падаецца, вельмі саманадзейна думаць, што мы абараняем толькі сябе. Ну што, тады працягваем, я цябе крыху перабіла. Вось быў у цябе універсітэт, і што было пасля? Пасля я бы, напэўна, сказала пра тое, што вось наогул, якія бываюць эколагі, такія вось 3 асноўныя групы эколагаў, можа быць так. Адны эколагі навукоўцы, які даследчыкі, якія вывучаюць дасканала некія экасістэмы. Яшчэ адныя, гэта вось да якіх я сябе зараз адношу, гэта такія эколагі-актывісты, якія працуюць больш не непасрэдна з прыродай, прыроднымі аб'ектамі, а больш з людзьмі, расказваюць пра экалагічныя праблемы, якія размаўляюць з рознымі міжнароднымі арганізацыямі, каб прасоўваць нейкія экалагічныя рашэнні ў розных сферах. І тут людзі працуюць з рознымі тэмамі. Вось я, напрыклад, больш усяго цікаўлюся адкідамі і пластыкам. І вось трэцяе, гэта людзі, якія такія эколагі на прадпрыемствах, вось такія, якія... Напэўна, гэта першае, што прыходзіць маім сваякам, калі я кажу, што я эколаг, таму што для іх гэта больш такое зразумела. У кожнага на прадпрыемстве ёсць эколаг, які ці робіць так, як сказана, ці наадварот заўсёды ўсіх трасе і кажа, што вось у нас тут выкіды, трэба нешта рабіць. Тут залежыць уже наколькі апантаны той чалавек. І вось пасля маёй працы з біоэтыкай я пазнаёмілася больш з такім глобальным экалагічным рухам у Беларусі і пачала працаваць, нават яшчэ не працаваць, але больш валантэрыць у арганізацыі «Экаідея», зараз яна завецца. І я працавала з такім онлайн-праектам, як Green Map, «Зелёная мапа», праект «Зелёная мапа», дзе мы збіралі, я і валантэры, месца асобнага збору і перапрацоўцы смецця. Вось, гэта быў такі вялікі, першы ў краіне, было вельмі цікава, я ездзіла па розных гарадах, мы там адчынялі ўсе новыя мапы, і так з местнымі эколагамі розныя, журналісты, залежыць таго, хто стаў гэтым валантэрам. І я вось з такімі рэйдамі, я смеялася, што я такая рэгіянальная зорка. Я ездзіла па ўсім маленькім гарадам, да нас прыходзілі тэлебачанне, і вось на экалагічную тэму не так много навін, таму людзям вельмі цікава гэта заўсёды было. І гэта былі розныя, гэта былі школы, адчынялі гэтыя мапы ў розных гарадах. Гэта быў такі вельмі цікавы перыяд у маім жыцці. Але потым я зразумела, што вось все ведаюць пра гэты праект, там больш-менш сартыруюць, але ж у выніку мы бачым, што палігон запаўняецца хутчэй, чым мы чакалі, і адхідаў становіцца больш, чым мы маглі б сабе ўявіць. Таму мы пачалі так думаць у арганізацыі пра розныя практыкі прадухілення адкідаў. І так мы пачалі працаваць з такой канцэпцыяй Zero Waste. Мне не падабаецца, калі мы перакладаем на 0 адкідаў, таму што ў англійскай мове Zero Waste гэта не толькі waste як адкіда, але waste як страты. І вось у гэтым ёсць канцэпцыя, што мы не проста зменшваем колькасць адкідаў, але ж мы робім менш страт на кожным этапе, каб некія рэчы
вырабіць, спажываюцца энергія, вада, вырабляюцца розныя адкіды на кожным этапе. Каб рэальна прадухіліць колькасць адкідаў, трэба працаваць з усім гэтым ланцужком. Таму вось так пачалі працаваць мы з тэмай Zero Waste. І тут падключылася пытанне пластыка, таму што пластык — гэта тое, што цяжка перапрацоўваць, таму нават у Беларусі з паперы, са шклом у нас больш-менш добра, а вось з пластыкам ёсць вельмі многа пытанняў, і на сусветным узроўні таксама ёсць пытанні, таму што толькі 9% усяго пластыка ў свеце перапрацоўваецца. Таму вось пластык — гэта найбольш цяжкае пытанне, таму што яго многа, ён розных тыпаў, не для ўсіх ёсць перапрацоўка, ён не перапрацоўваецца бясконца, і вось таму мы вельмі многа часу даем да прадухілення пластыкавага забруджвання. Дарэчы, дзякуй вялікі за праект «Зялёная мапа», таму што я, уласна, ёй карысталася, і было вельмі зручна. І сама дадавала там нейкія кропкі, гэта таксама такое адчуванне, што ты нешта робіш. І зараз ты кажаш, напрамак больш сацыяльны. Як гэта выглядае? Мы зараз з калегай робім даследаванне сувязі экалагічных і гендерных пытанняў у Беларусі. Напрыклад, асабліва гэта бачна ў пытаннях хімічнай бяспекі. Жаночы арганізм вельмі адрозніваецца ад мужчынскага, і па ўздзеянню розных хімічных рэчываў, асабліва тыя, якія ёсць, напрыклад, у пластыку, гэта розныя эндакрынныя разбуральнікі, якія вельмі падобныя на жаночыя гармоны, на эстрагены, таму яны большых уздзейнічаюць на жанчын, і у жанчын большы адсотак тлушчу ў арганізме, а большасць таксічных рэчываў яны якраз і дэпануюцца ў тлушчу. Я гляджу на свае ногі і думаю, што гэта крыніца мікрапластыка ў маім арганізме. Не, так гэта, я бы сказала, гэта такі адсотак тлушчу, а не наогул, што з чаго зроблены нашы дзевачкі. Гэта наша біялагічная асаблівасць, якая нам дапамагае зберагаць нашчадкаў. Як і ўсё ў нашым свеце, экалагічныя праблемы па-рознаму уздзейнічаюць на розных людзей. Будь то мужчыны, жанчыны, дзеці старыя, багатыя, бедныя, мігранты, мясцовыя людзі. Гэта ўсё па-рознаму уздзейнічае, і калі мы не бярэм ва ўвагу гэтыя пытанні, мы не вырашым ні экалагічна, ніякія іншыя пытанні мы не зможам. Таксама я расказваю многа пра экафемінізм. Гэта такі напрамак глобальнага фемінісцкага руху, які паказвае сувязь экалагічных і гендерных праблем, што у аснове гэтых праблем ляжыць несправядлівасць, патрыархальны склад грамадства, капіталістычная сістэма, якая эксплуатуе адных людзей больш за астатніх. Не тое, што каб усіх трэба эксплуатаваць, але ж. І так, як эксплуатуецца прырода для таго, каб атрымліваць усё больш і больш рэсурсаў. Вось гэта такі падыход. Але ж пытанне пластыку, яно актуальна як ніколі зараз. З аднаго боку, гэта вельмі радасна, што міжнародная супольнасць так гэтую праблему зараз прыярытызуе, а з другога боку, эканамічныя мадэлі, якія зараз існуюць, яны дыктуюць нам ўсё большы і большы рост вырабу пластыка. Таму зараз, калі мы кажам пра такія глобальныя дзеянні, якія сусветная супольнасць нам прапановвае, гэта зараз гэта міжнародная канвенцыя па пластыку, якая ўжо другі год выпрацоўваецца, і мне падаецца, праз некалькі месяцаў будзе апошняя сустрэча, якая чакаецца, што будзе выпрацаваны ўжо фінальны дакумент. Ён не такі амбіцыозны, як мы бы хацелі. Але ж там ёсць такія асноўныя тэмы, на якія звяртаецца ўвага. Гэта і аднаразовы пластык, таму што яго вельмі шмат зараз, яго трэба неяк скарачаць. Ёсць розныя, напрыклад, у Еўрапейскім звязе ёсць свой дакумент, які абмяжоўвае, але ж глобальна гэта ніяк не рэгулюецца.
Другое пытанне гэта хімічныя дадаткі ў пластыку і абмяжоўванне іх. І трэцяе гэта мікрапластык і прадухіленне ўздзеяння ці рэгуляванне мікрапластыка, таму што з аднаго боку ёсць такі першасны пластык, які, напрыклад, дадаюць у бытавую хімію, у касметыку і дэкаратыўную касметыку. Як скрабы, да? Да, як скрабы, напрыклад, блёсткі. Так, блёсткі, зубныя пасты, гэта тушы, памады, ўсё гэта там, калі паглядзіце склад, вы ўбачыце вельмі многа розных відаў пластыка, ад нейлонаў да поліпрапіленаў і астатняе. Ёсць і другасны пластык, які з'яўляецца шляхам разбурэння макрапластыка на мікрачасткі. І гэта ўжо тое, на што больш цяжэй паўплываць непасрэдна абмежаваннямі. Мы можам абмежаваць, замяніць мікрапластыку на больш натуральныя нейкія. Напрыклад, у блёстках можна на слюду натуральную замяніць. Але ж другасны мікрапластык гэта больш цяжкая праблема і больш такая масавая. Таму што, напрыклад, ён утвараецца праз выкарыстанне шын. Калі машына рухаецца, сціраюцца гэтыя шыны і мікрапластык трапляе ў паветра, а з другога боку гэта марскі транспарт, які таксама з'яўляецца вялікім адсотак мікрапластыка трапляе ў акіян з-за тых фарбаў, якія выкарыстоўваюцца на суднах. Гэта фарбы, гэта адна з вялікіх такіх праблем мікрапластыка, таму што гэта вся дарожная разметка, гэта ўсе будынкі, гэтыя фарбы вельмі, асабліва калі яны прадугледжваюць вельмі доўгае выкарыстанне, то яны будуць мець у сваім складзе мікрапластык. Гэты мікрапластык разам з ліўневымі водамі трапляе ў рэкі і потым у акіян. І гэта тое, ад чаго немагчыма ачысціць воду. І толькі ў некаторых краінах ачышчальныя збудаванні могуць мікрапластык захопліваць. Вось, таму гэта такая асобная праблема, і розныя іншыя крыніцы мікрапластыка ёсць. І ўздзеянне мікрапластыка на навакольнае асяроддзе ўжо прызнаная як вельмі актуальная праблема. Але ж пытанне, як мікрапластык уздзейнічае на чалавечае здароўе, ўсё яшчэ недастаткова даследавана. І мы бачым аб тым, што такія вялікія арганізацыі, такія на ўзроўні Сусветнай арганізацыі здароўя, ўсё яшчэ не прызнаюць 100%, што ёсць некая непасрэдная сувязь мікрапластыка или пластыка і нейкіх дакладных захворванняў. Напрыклад, тыя ж ракавыя захворванні і іншыя. Усё яшчэ ёсць пытанні такія. Недастаткова даследавана, але факт, што мікрапластык ужо ёсць ува ўсіх, усім тым, што мы ямо, п'ем, гэта факт. Уже знаходзіць у марской солі мікрапластык, у бутыліраванай і водаправоднай вадзе таксама знаходзіць мікрапластык. Таму, што кожны дзень мы ўжываем. Рыба. Да, тут было асобнае даследаванне. Пакуль мы там некаторы час думалі, што рыба гэта такая адзіная харчовы ланцужок, у якой мікрапластык ідзе ад планктона до такіх вялікіх рыб, і ён так паступае да нас у якасці ежы. Але ж ёсць ужо даследаванні, якія знаходзілі, што нават у камарах зараз ёсць мікрапластык. Бедныя камары. Нават у яйках ужо ёсць мікрапластык, а камары паядаюцца птушкамі, і ўжо новы ланцужок уздзеяння мікрапластыка на новую сістэму. Слухай, то бок, калі вяртацца да нашага галоўнага пытання, так? Ці праўда, што кожны дзень у нас трапляе пластык? Атрымоўваецца, што праўда. І на самай справе не толькі з ежай, таму што гэта толькі адзін бок пытанняў. На самай справе наш страўнік, ён больш абаронены ад мікрапластыка, таму што ежу, якую мы з'елі, яна натуральным шляхам выйдзе з нас. Больш небяспечна, калі пластык трапляе ў наша цела праз удыханне, таму што наша сістэма лёгкіх, яна атачаецца больш мелкімі крываноснымі сасудамі, і мікрапластык лягчэй трапляе ў кроў.
Чаму наогул мікрапластык небяспечны, таму можа падавацца, што пластык і пластык, але ж калі у макрапластыку дадаюцца небяспечныя хімічныя рэчывы, фталаты, бісфенолы для розных мэтаў, для таго, каб зрабіць пластык больш гнуткім, для таго, каб не гарэў. Гэтыя ж самыя рэчывы будуць і ў мікрапластыку. Другімі словамі, калі мы ўзаемадзейнічаем з пластыкам, з макрапластыкам, мы абаронены нашай скурай, мы абаронены дыстанцыяй, а калі мікрапластык трапляе ў нас унутр, то гіпатэтычна гэтыя рэчывы могуць больш уздзейнічаць для нас. Але ж няма яшчэ такіх дакладных звестак, што ёсць прамая сувязь. Гэта пытанне. Па ідэі, ён можа быць інертным, не міграваць з пластыка ў навакольнае асяроддзе. Большасць тэстаў, якія робяць нашы гігіенічныя службы, яны якраз і сфокусаваны на тым, мігруюць ли гэтыя рэчывы з пластыка ў навакольнае асяроддзе. Умоўна, яны тэсціруюць дзіцячую цацку, да? Вось што дзіця будзе з ёй рабіць, там, будзе смактаць яе, грызці. Вось калі ў такіх абставінах гэтыя рэчывы мігруюць у там сліну, то яны небяспечны. А калі яны толькі знаходзяцца ўнутры і не мігруюць, то яны лічацца бяспечнымі. Вось, але ж увесь цыкл ён не ўлічваецца. Таму гэта такое асобнае пытанне. Но больш небяспечны мікрапластык з пункту гледжання таго, што ён выступае такім магнітам, на якія астатнія небяспечныя хімічныя рэчывы могуць дадавацца. І тады ўжо тыя хімічныя рэчывы, якія адсарбуюцца на гэтым мікрапластыку, яны такія, як на паравозіку. Больш прыцэльна, больш дасканала могуць уздзейнічаць. Слухай, а ёсць такія прыклады абсорбцыі нейкіх рэчываў? Ёсць дакладныя прыклады, што ў вадзе адсорбцыя, і вось, напрыклад, што на паверхні мікрапластыка адсарбуюцца розныя небяспечныя рэчывы, асабліва калі, напрыклад, пластык звонку трапляе нас пра нашу дыхательную сістэму, а гэта ж можа мікрапластык з нейкімі, тое, што ёсць там у атмасферы, ці, напрыклад, у меня зараз за вокнамі ідзе будоўля, і на самай справе я не ведаю, што яны там выкарыстоўваюць, а з мікрапластыкам яно можа трапіць. Зараз усё больш і больш даследаванні сфокусаваны на тым, дзе мікрапластык канцэнтруецца ў чалавечым целе, арганізме. І вось усё больш і больш даследаванні паказваюць, што ў мужчынскіх тэстікулах, і не толькі ў мужчынскіх, я маю это такое пытанне пра гендернае пытанне. У тэстікулах самцоў, я так сказала. Вось. Ёсць даследаванні, якія паказваюць, што ў атэрасклератычных бляшках, якія утвараюцца на сценках сасудаў, і ёсць дадзеныя ад вучоных з Неапалю, што рызык развіцця розных хвароб сэрца, такіх як інсульт, сардэчныя прыступы падвышаецца, калі ў атэрасклератычных бляшках ёсць мікрапластык. Вось, таму такое ўяўленне, што непасрэдна мікрапластык не ўздзейнічае на чалавека, але ўсё больш і больш дадзеных, што мікрапластык падвышае рызыкі розных іншых хвароб. То бок, калі мы кажам пра мікрапластык, ён уздзейнічае ў комплексе, і тут цяжка вызначыць, якія наступствы непасрэдна ад мікрапластыка, а якія наступствы ад іншых прычынаў. Таму вось я б сказала, што гэта такая дадатковая праблема. І я ўпэўнена, што такіх даследаванняў ўсё будзе больш і больш, таму што мікрапластык, яго ўздзеянне на навакольнае асяроддзе, на чалавечае здароўе, гэтым даследаванням 5-7 гадоў толькі. То бок у нас яшчэ не так вельмі шмат інфармацыі, каб рабіць нейкія высновы. Яшчэ аднай крыніцай мікрапластыка з'яўляецца адзенне. Большасць сучаснага адзення вырабляецца з сінтэтычных матэрыялаў, ці 100% з сінтэтычных матэрыялаў, ці гэта сумесь натуральных і сінтэтычных валокнаў, але ж як яны трапляюць у навакольнае асяроддзе. Напрыклад, калі мы наша адзенне ў пральнай машыне,
то вялікая частка мікравалокнаў яна вымываецца з нашага адзення і трапляе ў каналізацыю, а праз каналізацыю ўжо далей у навакольнае асяроддзе. І тут ёсць розныя кампаніі, нават зараз прапануюць такія фільтры, якія ставяцца на трубу, і іх трэба будзе заўсёды чысціць, збіраць гэты мікрапластык, але гэта дае магчымасць як мінімум, каб гэта мікравалокна не траплялі ў навакольнае асяроддзе. Яшчэ вось для мікравалокан ёсць такое рашэнне, якое называецца прывошынг. Папярэдняе мыццё, калі адзенне яно ўжо першы раз мыецца на прадпрыемствах, таму што больш за ўсё мікравалокна вымываецца непасрэдна, калі адзенне новае, таму вось сэканды ў гэтых пытаннях больш тым ліку экалагічныя, таму што гэта адзень ужо нехта мыў да нас. Таму што тут можна рабіць? З аднаго боку можна, конечно, думаць, што там калі у нас будзе больш натуральнае адзенне, то гэта больш экалагічна, але калі мы кажам пра тое, як вырабляецца натуральная тканіна, гэта бавоўна, гэта лён, гэта таксама вельмі неэкалагічная вытворчасць. Чаму? Па-першае, таму што вырошчванне бавоўны выкарыстоўваецца вялікая колькасць вады, пестыцыдаў, і пасля, напрыклад, калі мы паглядзім на той же самы Узбекістан, дзе большая частка бавоўны, якую мы выкарыстоўваем, вырошчваецца, гэта праблемы з Аральскім морам, якое зараз пад пагрозай знішчэння, таму што в асноўным вада адтуль выкарыстоўваецца для паліву бавоўны. Гэта тыя фарбы, якія выкарыстоўваюцца для фарбавання адзення, таксама вельмі таксічныя, і гэта вялікае забруджванне вады. Усе гэтыя малюнкі, якія на цішотках выкарыстоўваюцца вельмі часта, гэта таксама фталаты у іх складзе ёсць, што з'яўляецца хімічна небяспечнымі рэчывамі. Ты рассказываешь, я думаю, што рабіць, што рабіць, і сінтэтыка дрэнна, тому што мікрапластык, і бавоўна дрэнна, і вось што рабіць? Тут такого, я б сказала, такого пытання, такой чароўнай палачкі, якая бы ты нешта зрабіў, усё будзе добра, на жаль, няма. Таму я бы сказала, больш рэальным вырашэннем было б зніжаць спажыванне адзення і больш акуратна ставіцца да яго выкарыстання, больш адказна. Слухай, дарэчы, вось у нас у выпусках часта, вось мы пра мух казалі, напрыклад, казалі, чаму яны кусаюць, а потым чым яны карысныя. Вось казалі пра радыяцыю, і таксама выводзілі гэта ў тое русло, што трэба не радыяцыі баяцца, а безадказнасці чалавечай. Вось давай пагаворым крыху пра дэманізацыю пластыку. А то людзі кажуць, наогул навошта ён патрэбны, гэты пластык, трэба ўсё драўлянае набываць, металічнае і гэтак далей. Я бы сказала, што спачатку, калі пластык распрацоўвалі, яго распрацоўвалі для доўгатэрміновага выкарыстання. Таму што, напрыклад, гэта вельмі карысна ў будоўлі. Многія матэрыялы сталі больш дасяжныя для людзей. Асобнае пытанне гэта, калі мы кажам пра аднаразовае выкарыстанне, то ў медыцыне гэта выратавала шмат мільёнаў жыццяў, таму што гэта аднаразовыя шпрыцы, гэта аднаразовыя маскі для дактароў, рознае абсталяванне медычнае. Тут ёсць сферы, у якіх выкарыстанне пластыка апраўдана, важна, і трэба яго там пакідаць. Але ёсць сферы, у якіх гэта супер тупа выкарыстоўваць яго для таго, што стане адкідамі праз некалькі хвілін вашага выкарыстання. І будзе ляжаць там на свалках ці ў навакольным асяроддзі доўга і доўга не раскладаючыся, ці раскладаючыся, развальваючыся нават на мікрапластык, і такім чынам яшчэ больш уздзейнічаць на навакольнае асяроддзе. Таму я бы тут сказала, што пластык гэта геніяльны матэрыял, які выкарыстоўваецца зараз у большасці выпадкаў не па прызначэнню. Чаму так адбылося? Кожны вырабнік хоча менш заплаціць, больш прыбытку. Я заўсёды люблю гэты выраз, калі кажуць, што калі нешта каштуе вельмі танна, то абавязкова за гэта плоціць нехта іншы і ў іншым месцы. І калі бы мы уключвалі, напрыклад, экалагічныя рызыкі ці рызыкі для здароўя ў кошт аднаразовага пластыку, то ён бы каштаваў намнога больш.
Як сказаў адзін з супрацоўнікаў Greenpeace, камфорт не ў тым, каб есць аднаразовага посуду, а камфорт у тым, каб не есць рыбу з пластыкам. Давай канкрэтныя тады нейкія крокі. Так, бо вось мы кажам, і гэта ўсё сумна, таму што мы разумеем, што мы не можам змяніць усяго, пакуль гэта не заходжаць людзі, у якіх улада, у якіх грошы. Але ўсё ж такі, нават стаўленне да прыроды, стаўленне да праблемы, яно пачынаецца менавіта з сям'і. Ты можаш даць нейкія канкрэтныя крокі. Што рабіць кожны дзень, каб зменшыць колькасць пластыку ў асяроддзі? Калі я б казала такія нейкія парады, то першае гэта зменшыць колькасць аднаразовага пластыку. Не заўсёды гэта вельмі лёгка, не на ўсё ты можаш паўплываць, напрыклад, там браць сваю бутэльку, сваю торбу, гэта адно. Зможаш ли ты набыць прадукты харчавання без упакоўкі? Гэта тое, на што ты не можаш паўздзейнічаць, ці вельмі абмежавана. Ну так. Другое, я б сказала, што гэта больш адказна адносіцца да таго, што мы набываем. Можа, мы ад нечага можам адмовіцца. Цяжка, напрыклад, у будоўлі, калі ты, напрыклад, можаш зрабіць нейкі ремонт з меншым выкарыстаннем пластыка, гэта вельмі нетанна выходзіць. Пра адзенне мы ўжо казалі. І тут таксама пытанне нашай інфармаванасці. Калі людзі пачынаюць разбірацца там тып пластыку, які бяспечны, які небяспечны, які перапрацоўваецца, які не. А каму верыць? Адныя вырабнікі пішуць, што вось у нас тут бяспечна, у нас ёсць сертыфікацыя. Падаецца, што гэта супер цяжка. Таму тут таксама, што можна рабіць на перспектыву, гэта павышаць свае веды ў гэтай галіне. Можа быць нейкія там курсы, якія прапаноўвае тая ж самая экаідэя, вось Даша наша Чумакова, калі інфармацыя ўжо прааналізаваная, сістэматызаваная, нашмат лягчэй разбірацца. Ну вось так, я яшчэ раз кажу, каб тут прыцягнуць увагу слухачоў, насамрэч гэта не рэклама ў тым сэнсе, што мы не атрымоўваем за гэта грошы. Але я шчыра раю, вось зараз Марыя ў тым ліку працуе ў школе экаідэі, так? Да, мы рабілі, дарэчы, вось курс «Шлях да Zero Waste». Таксама ёсць вельмі многа курсаў для настаўнікаў. І вось гэта тая аўдыторыя, якую мы вельмі з вялікім задавальненнем робім для іх курс. Так, і яны ўплываюць на вучняў. Так, я яшчэ хочу сказаць, што вось у школы добрая рэч, што вы робіце семінары, гэта бясплатныя, дзе можна паглядзець, што і як. Таму што зараз развялося шмат людзей, якія некампетэнтныя, але ідуць у сферу, я вам зараз раскажу ўсю праўду. Мне асабліва не падабаецца, калі гэта вельмі аднабакова, вось пра той жа пластык распавядаецца. Ці калі гэта зводзіцца з таго, што вы ведаеце, наша мыла самае экалагічнае. Вось экаідэя, гэта не тое, там працуюць біёлагі, не толькі біёлагі, людзі, якія ўмеюць працаваць людзьмі, даносіць інфармацыю, і можна гэта проста паглядзець, і семінар не будзе рэкламным. Як бы ён, зразумела, нясе рэкламную функцыю, але з семінару ўжо вы там за 1,5 гадзіны можете даведацца шмат чаго. Слухай, ну тады давай ўжо скончваць. Мы ўжо шмат цікавага, што нагаварылі тут. Адзінае пытанне ў мяне яшчэ да цябе. У нашых выпусках мы звычайна робім мараль. То бок нейкую думку, якая прыйшла падчас размовы, ці якую хацелася данесці за кошт гэтай размовы да людзей. Якую думку ты можаш выказаць? Ну, гісторыя паказвае нам, што калі мы вбудоўваем новую тэхналогію у такое маладое, неасэнсаванае, несвядомае грамадства. Тое ж самае было з радыяцыяй. У той момант, калі людзі не асэнсоўвалі наступства, яны былі зачараваныя тымі магчымасцямі, якое дае гэтая тэхналогія, як дзеці, ведаеш, як дзеці з новай цацкай. Яны не ўсведамляюць, што калі там я адкушу кусок гэтай цацкі і праглыну, я магу памерці. І вось мне падаецца, што наша грамадства, на жаль, яшчэ такое малое дзіця пакуль што, якое можа падавіцца гэтай цацкай. А грамадства не можа вырасці само па сабе, пакуль не вырасце кожны з яе чальцоў. Калі мы ўздрошчваем гэту адказнасць у сабе асабіста,
Гэта наш унёсак у ўзрошчванне свядомага грамадства. І калі ў мяне людзі кажуць, што ну што я магу зрабіць адзін или адная, калі тут ёсць карпарацыя, і я не магу адзін і нават у траіх супрацьстаяць гэтай арганізацыі, але ж мы не ведаем, якое з нейкіх асобных дзеянняў будзе мець вынік, што павярне там рашэнне ў іншы бок. Прыйдзе іншы чалавек у некую арганізацыю, ці будзе некая Грэта Тунберг, якая адных злуе, а другіх натхняе, то рабі, што можаш, і будь, што будзе. Грамадства – гэта тое, на што мы можам уплываць ускосна, нашым прыкладам, нашымі размовамі. Таму я бы сказала, што калі вы нечым апантаныя, не саромейцеся гэтага, ваши веды будуць карысны таму, хто разам. Ну, гэта добрая думка. Так, таму што мы самі такія ціхенька сабе там робім выбары і неяк не дзелімся, не хочам уплываць на чужое жыццё, а потым мы з Мішам робім выпуск пра дошкі для ежы. І Міша прыходзіць, кажа: а я набыў новую дошку. Так. Дзякуй вялікі. Была вельмі цікавая размова, вельмі радасна, што ўсе да нас прыходзяць з такім энтузіазмам і пагаджаюцца удзельнічаць. Вельмі удзячна за запрашэнне сюды. Да пабачэння.